История, язык, культура, менталитет. Мнения экспертов, деятелей и заинтересованных граждан о том, что такое быть белорусом. Идентичность. Добрый день, у микрофона Арсений Ермолович. Сегодня поговорим о белорусском языке, его истории, развитии, а также о двуязычии в Беларуси и государственном статусе белорусского языка. Наш собеседник – профессор, доктор филологических наук Анна Кулеш. Идентичность. Когда речь заходит о белорусском языкознании, у многих в мыслях появляются слова «тарашкевица» и «тросянка». Вообще, к каким языковым категориям относятся эти термины? Это к диалекту больше или это варианты языка? Тарашкевица. Гэтая граматыка у першым сваім выданні выйшла ў 1918 годзе, і яе аўтар Браніслаў Тарашкевіч, выпускнік гісторыка-філалагічнага факультэта Петербургскага універсітэта, вельмі удала спалучыў фанетычны і марфалагічны прынцып правапісу пры фармулёўцы правілаў. Фанетычны, як вядома, это такі, які адлюстроўвае вымаўленне, а марфалагічны з вымаўленнем не супадае. На фанетычным прынцыпе у яго граматыцы былі пабудаваны правапіс галосных і правапіс некаторых зычных, напрыклад, абазначэнне асіміляцыйнай мяккасці зычных. Вось тыя славутыя снег, смех, дзверы, звер, якія пісаліся з мяккім знакам. Правіламі, якія сфармуляваў Тарашкевіч, карысталіся до 1933 года, да рэформы 1933 года. Дык вось Тарашкевіца – гэта назва літаратурнай нормы, якая была сфармулявана Тарашкевічам у яго граматыцы. Гэта не тэрмін, гэта хутчэй ацэначная назва, і яна ўжываецца альтэрнатыўна адносна рэформы, адносна правілаў, замацаваных рэформай 1933 года, паводле якой быў узмоцнены марфалагічны прынцып напісання, што набліжала беларускую мову да стандартаў рускай мовы. У 90-е гады на Тарашкевіцы выходзілі некаторыя перыядычныя выданні. Потым яны адмовіліся ад гэтай моўнай арыентацыі. Цяпер выдаюцца некаторыя кнігі, напэўна, у прыватных выдавецтвах. У 2002 годзе ў перакладзе Васіля Сёмухі ў Мінску была выдадзена Біблія у адпаведнасці з нормамі, сфармуляванымі Тарашкевічам. Некаторая частка карыстальнікаў інтэрнэта кіруецца нормамі, сфармуляванымі Тарашкевічам. Даже в Википедии отдельный язык есть. Так. Што датычыць трасянкі, то гэта, канешне, не дыялектная асаблівасць мовы. І само гэта слова таксама метафора, гэта не тэрмін, гэта пераноснае ўжыванне слова. Напэўна, кожны ведае яго паходжанне. Калі для свойскай жывёлы не хапала ў гаспадара сена, ён дадаваў у яго крышаную салому. А каб жывёла не заўважыла падману і звяла корм, вось гэты корм старанна размешвалі, растрэсвалі, трэслі. На гэтую з'яву ёсць не толькі побытавы, але і навуковы погляд. Навуковы з'явіўся адносна нядаўна. Вывучаць трасянку пачалі замежныя навукоўцы, дарэчы, як і адпаведную з'яву, якая называецца суржыкам ва ўкраіне. На прыроду трасянкі сярод яе даследчыкаў няма адзінага погляду. Сваё разуменне гэтай з'явы ў сціслай форме Каракоў фармулюе у заключнай частцы диссертации так, я процитую. «Русский язык, родной для трети населения, понятен практически каждому». Он мае на увазе Беларусь. Этому также способствует близость белорусского и русского языков, что при недостаточно полном овладении приводит к иллюзии знания языка. Однако стремление говорить на нем порождает значительную интерференцию. Интерференция – это проникновение рысы одной мовы у другую. Такой тип речи, когда говорящий считает
что он говорит по-русски, но многие черты остаются белорусскими, получил название тросянки. З працытаванага што вынікае? Вынікае, што трасянка – это беларуская разнавіднасць, калі хочаце варыянт, рэдакцыя рускай мовы. Наконт сутнасці трасянкі, наконт погляду на сутнасць трасянкі я салідарная з поглядам аўтара працытаванай дысертацыі. Но гэтую з'яву ўсё-такі варта ацэньваць двухбакова. У грамадскім плане гэта прадукт пэўных сацыяльна-гістарычных умоў, у якія трапіла беларускае насельніцтва. У індывідуальным плане гэта праяўленне недастатковай гуманітарнай адукацыі, гэта праяўленне нізкай культуры маўлення. На ваш взгляд, не мешает ли ситуация двуязычия в Беларуси развитию самого белорусского языка? Сама по сабе ситуация двухмовия не может перешкаджать. Ну, вот подтверждением может быть згаданное нами чатырохмовье в БССР в 20-е годы. Наоборот, у той час белорусская мова вельмі интенсивно развивалась, поширалась во все сферы, у школьное навучанне, уводзілася у вышэйшую школу, у ВНУ. І каб не быць галаслоўнай, для пацвярджэння я прывяду некаторыя факты. Напрыклад, у БДУ на факультэце права і гаспадаркі, так называўся ў той час юрыдычны факультэт, у 1925-26 навучальным годзе усяго толькі 3 выкладчыкі ведалі беларускую мову, а выкладанне па-беларуску вялося 8 гадзін на тыдзень. А вось ужо праз 3 гады, у 1927-28 навучальным годзе, 16 выкладчыкаў валодалі беларускай мовай, больш чым у 5 разоў. І колькасць беларускамоўных заняткаў павялічылася да 26 гадзін на тыдзень. Прычым яшчэ што характэрна, што беларускай мовай карысталіся у сваёй прафесійнай дзейнасці не толькі ураджэнцы беларусы, але і спецыялісты, запрошаныя з іншых краін. Напрыклад, акадэмік Грэдынгер. Ён да прыезду ў Мінск працаваў у навучальных установах Ярослаўля, Тарту, Рыгі, у Сімферопольскім і Крымскім універсітэтах. У БДУ ён пачаў працаваць у 1923 годзе. Праз 3 гады, у 26 годзе, ён ужо друкаваў свае навуковыя працы у асноўным па-беларуску. А чаму ж у наш час зусім іншая сітуацыя з беларускай мовай? Вяртаемся да Канстытуцыі 1927 года, якая замацавала чатырохмоўе, але яшчэ у 21 артыкуле было замацавана чатырохмоўе, а 22 артыкул абвяшчаў з прычыны значнай перавагі беларускай сацыялістычнай савецкай рэспубліцы насельніцтва беларускай нацыянальнасці. Беларуская мова выбіраецца як мова пераважная для зносін паміж дзяржаўнымі, прафесійнымі і грамадскімі установамі і арганізацыямі. А што мы маем цяпер? Паводле закона аб мовах у Рэспубліцы Беларусь у рэдакцыі 1998 года беларуская мова ўжо атрымліваецца неабавязковая для выкарыстання. Чаму я так гавару? Ёсць падставы. Вось, напрыклад, мы паглядзім на фармулёўку артыкула 8 у гэтым законе «Мова справаводства і дакументацыі». Напісана так. У Рэспубліцы Беларусь мовамі справаводства і дакументацыі, а таксама мовамі ўзаемаадносін дзяржаўных органаў, органаў мясцовага кіравання і самакіравання, прадпрыемстваў, устаноў, арганізацый грамадскіх аб'яднанняў з'яўляюцца беларуская і, у дужках, або руская мовы. І вось гэтае «або» робіць беларускую мову неабавязковай у Рэспубліцы Беларусь. І такія фармулёўкі адносна выкарыстання мов ва ўсіх іншых сферах. Дарэчы, гэтая фармулёўка супярэчыць Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, у якой прама замацавана дзяржаўнасць абедзвюх моў, а не на выбар. Значыць, справа не ў двухмоўі, справа ў адносінах да беларускай мовы. Размова тут ўжо ідзе не пра пераважнае выкарыстанне, ўжо ніхто пра гэта і не марыць, але хоць бы раўнапраўнае становішча атрымала беларуская мова з другой дзяржаўнай мовай. У Беларусі атрымліваецца незбалансаваная, нераўнаўважаная
двухмовные. Па звестках на 2009 год беларусы складаюць 83,7% ад усяго насельніцтва краіны. Згодна з законам аб мовах, пры цяперашняй моўнай сітуацыі нацыянальная мова асноўнага насельніцтва краіны з'яўляецца нераўнапраўнай. Вось гэта перашкаджае развіццю беларускай мовы, а не двухмовной. А как вы думаете, с точки зрения, скажем, имиджа белорусского языка, помогло бы его распространению, например, то, если бы основные агентства СМИ, вот как, например, Белта, Тутбай, которые используют русский в качестве основного языка, и, скажем, госслужащие, которые тоже, я не припомню случая, чтобы я где-то видел, например, в новостях, чтобы они говорили на белорусском, если бы они перешли на белорусский, или отдали бы ему хотя бы предпочтение в плане общения с прессой и контактов с гражданским обществом, это бы помогло распространению белорусского языка? Безумоўна так. Сапраўды нашы дзяржаўныя чыноўнікі, але выключэнне, напэўна, складае міністр замежных спраў, і выключэнне складаў былы міністр пасол Рэспублікі Беларусь у Францыі. Латушка. Вось. У асноўным, канешне, у нас дзяржаўныя служачыя карыстаюцца беларускай мовай. Рускай мовай. Сказала тое, што хацелася. Карыстаюцца рускай мовай. Хоць, у прынцыпе, яны абавязаны паводле Канстытуцыі ведаць дзве мовы і карыстацца абедзвюма мовамі. Дарэчы, калі гаварыць пра рускую мову ў Беларусі, то я хачу расчараваць рускамоўных беларусаў. Іх мова не зусім руская. І гэта не толькі я так лічу, але так лічаць лінгвісты, якія вывучаюць моўную сітуацыю ў Беларусі. Я вас называла уже некаторыя прозвішчы, і яшчэ тут можна параіць пачытаць цікавы артыкул профессора Нормана Бориса Юстиновича «Русский язык в современной Беларуси. Практика и норма». И что он там пишет, мне вельми хочется процитовать. Белорусский вариант русского языка не ограничивается особенностями в сфере номинации. Имеются также отличия в фонетике. Например, в республике очень редко встречается произношение «жюри» с мягким «ж». Отсутствуют архаичные варианты типа «верх», «четверг», «первый» с мягким «р» и т.п. Словообразовательные процессы протекают здесь, можно сказать, несколько заторможенно, без той смелости, которая присуща русскому языку метрополии. Значит, бачите, тут руская мова беларусаў называецца усяго толькі беларускім варыянтам рускай мовы. А што датычыць выпраўлення сітуацыі, то сітуацыю неабходна выпраўляць і магчыма выпраўляць. Пачаць трэба з таго, пра што я гаварыла. Вось законы аб мовах у спалучэнні беларуская і або руская мова трэба прыбраць у дужках або і пакінуць толькі і. І вось гэтая змена пацягне за сабой іншыя змены ў становішчы беларускай мовы. Как вы считаете, важен ли белорусский язык для ощущения себя белорусом? Пытанне складанае. І я не першы раз чую такое пытанне на свой адрес. І таму, каб знайсці на яго асэнсаваны адказ, я пачала шукаць адказы прадстаўнікоў розных нацыянальнасцей на падобнае пытанне і записывать іх, захоўваць у сябе ў асобнай папачцы ў камп'ютары. І вось літаральна месяц таму, 22 верасня гэтага года, вядомы расійскі тэлеведучы і журналіст Владзімір Познер у інтэрв'ю генеральнаму дырэктару медыакампаніі «Татмедыа» Республики Татарстан вось як адказаў на гэтае пытанне. Если говорить о том, к какой нации мы принадлежим, то главный показатель этого – наш язык. Язык отражает нас. Русский язык – русских, французский язык – французов,
и, конечно, татарский язык, татар. И вот гэтая фраза «язык отражает нас» мне вельмі здалася дакладнай. З гэтым нельга не пагадзіцца. У мове адлюстроўваюцца рэаліі, адносіны паміж людзьмі, стаўленне да таго або іншага чалавека ці да сацыяльнай групы, да нейкіх з'яў. Вось давайте параўнаем маленькі фрагмент з моўнай карціны свету, адлюстраваны сродкамі двух моў. Слова «брак» у значэнні «сямейны саюз» утвораны ад слова «браць», і у сваёй семантыцы ён адлюстроўвае вяршэнства мужчыны ў гендерных адносінах. А шлюб сугучнае са словам «слюбіцца». Гэтае слова зафіксавала адносіны сумеснасці, роўнасці паміж мужчынам і жанчынай. Падобная ж розніца ў тэматычна звязаных канструкцыях у адпаведных мовах «женіцца на ней» і «ажаніцца з ёй». Вось мы бачым, як на вербальным, на слоўным узроўні адлюстроўваецца менталітэт чалавека, адлюстроўваюцца традыцыі, культура даўняя. Ну і калі ўжо вярнуцца непасрэдна да пытання, то мы ўжо пра гэта гаварылі. Нацыянальная мова – гэта сімвал, як і іншыя дзяржаўныя сімвалы. І таму не ведаць беларускай мовы, ігнараваць яе – гэта не патрыятычна. Ну и последний вопрос, мы его всегда задаем в передаче «Идентичность». Что для вас значит быть белорусом? У мяне вельмі кароткі адказ на гэтае пытанне. Для мяне гэта значыць быць прыстойным чалавекам, па-руску добрапарядачным. На маё меркаванне такі ж адказ можа быць на пытанне, што значыць быць рускім, украінцам, палякам, чехам, немцам і гэтак далей. Спасибо большое за беседу. І вам дзякую за магчымасць выказаць свае меркаванні. Идентичность. К сожалению, формат передачи и насыщенность этого и следующего месяца не менее интересными темами, связанными с определенными датами и событиями, позволяют дать лишь выжимку часового разговора. Но полную версию интервью можно будет послушать в любое время на YouTube-канале «Культурная панорама Радио Беларусь» в плейлисте «Идентичность». Сегодня мы затронули филологические аспекты белорусского языка с профессором Анной Кулеш. В следующем выпуске уже о социологических аспектах языка, его нынешнем состоянии, динамике и конкретных цифрах статистики поговорим с доктором социологических наук, заместителем директора Института социологии НАН Беларуси Дмитрием Бензюком. С вами был Арсений Ермолович. До встречи через неделю. История, язык, культура, менталитет. Мнение экспертов, деятелей и заинтересованных граждан о том, что такое быть белорусом. Идентичность.